Як топ-чыноўнік падмануў Лукашэнку, што вядома пра арышты ў сувязі са справай Рамана Пратасевіча, таксама які нечаканы працяг атрымала гучная і страшная трагедыя. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Топ-чыноўніка Лукашэнкі злавілі на хлусні. Днямі кіраўнік Гомельскай вобласці Іван Крупко расказваў Лукашэнку пра эксперымент з узбекскімі трактарыстамі. Маўляў, як толькі ўзялі на працу 4 узбекаў, то і беларусы, якія раней ленаваліся, адразу пачалі нармальна працаваць. У якой гаспадарцы праводзілі такі эксперымент, чыноўнік не сказаў, але ж гэта хутка высветлілі журналісты выдання «Флагшток», і аказалася, што губернатар падмануў Лукашэнку, проста гледзячы таму ў вочы. Гаворка ішла пра агракамбінат «Холміч», і якраз пра тых узбекаў БТ нават здымала сюжэт. Аказалася, што раней працу гэтых мігрантаў падавалі не як эксперымент, а як дапамогу замежных прафесіяналаў у падрыхтоўцы глебы. Хлуснёй аказаліся і словы Крупко пра лянівых беларусаў, бо агракамбінат «Холміч» гэта адна з самых паспяховых гаспадарак Гомельскай вобласці. Яго механізатары адны з першых становяцца тысячнікамі пры зборы збожжа і атрымліваюць узнагароды. Іх нават хваляць у дзяржаўнай прэсе, а пра праблемы з дысцыплінай на прадпрыемстве раней ніколі не згадывалася. Атрымліваецца, што каб дагадзіць Лукашэнку і ўхваліць ідэю начальства з працоўнымі мігрантамі, гомельскі губернатар абсалютна без дай прычыны паліў брудам сваіх жа беларусаў. Ну і яшчэ адзін вясёлы момант, які нам падказалі гледачы ў каментарыях. Вось што казаў Крупко пра адбор замежных кадраў. Отобрали 20 человек, посмотрели через УВД, кто они, где и как, отсеяли 14 человек, 4 приехало. Атрымліваецца дзіўная матэматыка, бо было 20 чалавек, з якіх на працу ўзялі 4, а 14 не падышлі. 14 плюс 4 роўна 18. Застаецца пытанне, куды ж зніклі яшчэ 2 узбекаў. У мінскім аэрапорце затрымалі расіяніна, які скраў сваю дачку і хаваўся з ёй 5 гадоў. У ноч з 21 на 22 мая бацька з дачкой збіраўся ляцець з беларускай сталіцы ў Дубай. У абодвух былі расійскія пашпарты, але і дакументы і паводзіны дзяўчынкі выклікалі падазрэнні ў памежнікаў. Напрыклад, малая была маўклівай і амаль не адказвала на пытанні. За яе з памежнікамі камунікаваў яе бацька. Пасля праверкі высветлілася, што старонкі з асабістымі звесткамі ў пашпартах былі падробленымі. Фальшывым было і пасведчанне аб нараджэнні дзяўчынкі. У выніку аказалася, што мужчына не проста парушальнік, але і знаходзіцца ў міждзяржаўным вышуку ў Расіі за забойства. Акрамя таго, ён раней быў пазбаўлены бацькоўскіх правоў і па законе не меў права знаходзіцца з дзіцём. Тады мужчына выкраў дачку і пачаў хавацца ад сваякоў і сілавікоў, якія пачалі пошукі. Цяпер 11гадовую дзяўчынку перадалі маме, якую яна апошні раз бачыла яшчэ ў 2020 годзе. Мужчына цяпер знаходзіцца пад вартай і неўзабаве яго перададуць расійскім сілавікам. Нечаканае прызнанне Рамана Пратасевіча і арышты чыноўнікаў і сілавікоў Лукашэнкі. Днямі споўнілася 4 гады з векапомнай пасадкі самалёта Ryanair у Мінску. З гэтай нагоды Пратасевіч нават запісаў відэазварот. Ён называе тыя падзеі сваім вяртаннем у Беларусь і чамусьці нават сваім другім днём народзінаў, а таксама кажа, што бачыць ва ўсіх гэтых падзеях і нейкі пазітыў. Хотел бы я, чтобы такое со мной повторилось, ну, пожалуй, что нет. Даже несмотря на то, что, как бы это парадоксально ни звучало, это событие в том числе принесло в мою жизнь и много позитива. Пад пазітывам Раман мае на ўвазе вось што. Правда, наверное, это событие одно из самых ключевых в моей жизни, которое действительно перевернуло все с ног на голову. И да, безусловно, в какой-то степени это пошло мне на плюс, потому что это дало мне возможность, наверное, окончательно повзрослеть и изменить в рамках даже моей головы очень многие взгляды, очень многие позиции. Я сейчас говорю даже не про политику, а про какие-то простые жизненные вещи. Тым часам, пакуль сілавікі Лукашэнкі завочна судзяць беларусаў, іншыя суды завочна арыштоўваюць іх саміх. Пасля прымусовай пасадкі таго борта з Раманам Пратасевічам суд у Варшаве завочна арыштаваў 3 беларусаў па справе аб тэрарызме ў сувязі з захопам самалёта. Паведамлялася, што сярод іх былі экс-начальнік Белаэранавігацыі Леонід Шуро, начальнік змены кантролю палётаў Яўген Цыганоў і высокапастаўлены афіцэр КДБ, прозвішча якога не называлі. Цяпер Белсад даведаўся, што 3
трэці фігурант справы гэта начальнік 9-га галоўнага ўпраўлення КДБ Беларусі Андрэй Мыцько. Цяпер польская пракуратура плануе дамагацца арышту ўсіх траіх праз Інтэрпол і еўрапейскія ордары. Звяртацца ў Беларусь праз механізмы міжнароднага супрацоўніцтва польскія сілавікі не збіраюцца. Гэта і лагічна, бо наўрад ці жа Лукашенка раптам выдасць замежнікам свайго спецслужбіста. Лукашенко працягвае нагружаць сваю любімую чыноўніцу. Сёння ён падпісаў новы указ, згодна з якім віцэ-прэм'ерка Наталья Пяткевіч атрымала яшчэ адно заданне. Яна, як чыноўніца, адказная за сацыяльную сферу, цяпер стала кіраўніцай камісіі, якая адказвае за сёлетнюю уступную кампанію ва універсітэты. Трывожныя навіны прыходзяць ад сілавікоў. Пакуль Лукашенко расказвае, як у Беларусі ўсё добра і спакойна, яго міліцыя, армія і спецслужбы чамусьці рыхтуюцца да тэрактаў. Цяпер гатоўнасць дзяржаўных органаў да актаў тэрарызму правераць у Гродзенскай вобласці. Адпаведныя вучэнні пройдуць з 27 па 30 мая пры ўдзеле Мінабароны, КДБ, міліцыі, следчага камітэта і ратавальнікаў. Адметна, што мінулыя такія ж вучэнні праходзілі на Гродзеншчыне адносна нядаўна, у лістападзе і кастрычніку. Нечаканыя і дзікія наступствы страшнай трагедыі. Пасля загадкавай смерці 14гадовай дзяўчынкі ў ельскай бальніцы за яе сям'ю ўзяліся чыноўнікі. Як паведамляе канал Караельск, да шматдзетнай сям'і загінулай цяпер узмацнілі ўвагу сацыяльныя службы, а дзяцей, братоў і сясцёр памерлай рэгулярна выклікаюць на гутаркі ў школе без паведамлення бацькам і без іх прысутнасці. Калі верыць каналу, то пачаліся і спробы ачарніць памяць пра дзіця. Цяпер памерлую школьніцу абвінавачваюць у курэнні і дрэнных паводзінах. Нагадаем, што 14гадовая школьніца, якая пайшла закрываць бальнічны пасля прастуды, сканала ў мясцовай бальніцы за адзін дзень 17 мая. Прычыны бяды невядомыя і па сёння. У справе цяпер разбіраецца следчы камітэт. Але пакуль што адзінае, што апублікавалі сілавікі, гэта пагрозы беларусам крымінальнай справай за каментарыі пра сітуацыю. Азаронак і кампанія накінуліся на вядомага беларускага тэлевядучага. Нядаўна ў эфір вярнулася перадача Юрыя Жыгамонта «Падарожжы дылетанта». Цяпер яна выходзіць на Ютубе, але аўтар, як і раней, вандруе па беларускіх вёсках і мястэчках і паказвае малавядомыя цікавосткі нашай краіны. З вялікай пяшчотай і павагай да беларускай культуры Жыгамонт расказвае пра мінулае, архітэктуру, традыцыі, мясцовыя легенды і духоўную спадчыну. Але гэта нечакана выклікала шаленства ў прарасійскай часткі Лукашенка. Азаронак лютуе і піша, цытата: «Знянацку, раптам і на радасць усім экстрэмістам вылез з-пад плінтуса Юрасі Жыгамонт». Ці вось яшчэ адна цытата. Ва ўкраіне таксама ўсё пачыналася з цікавостак. Да цкавання далучыўся прапагандыст і дэпутат Вадзім Гігін, які кажа, што ў свой час гэтая перадача нанесла нямала шкоды, цытата, фарміруючы альтэрнатыўнае краязнаўства нацыяналістычнага гатунку. Таксама Гігін хваліцца, што ён асабіста прыклаў руку да выгнання праграмы Жыгамонта з эфіру БТ. Яшчэ адзін прарасійскі персанаж Сяргей Лушч, які бярэ грошы на антыбеларускую дзейнасць ад Крамля, наўпрост патлумачыў свае прэтэнзіі да падарожжаў дылетанта. На яго думку, правільная беларуская гісторыя сёння выглядае так. Іван Грозны, аказваецца, вызваліў Беларусь ад усяго польскага і літоўскага, а Кастусь Каліноўскі – здраднік, які хацеў прадаць Беларусь Польшчы. Адметна, што сам Лушч раней працаваў на гэтай перадачы мантажорам, яшчэ калі падарожжы дылетанта выходзілі па тэлевізары. Але цяпер той Лушч з гонарам кажа, што ён асабіста напісаў данос кіраўніцтву СТБ, што праграма Жыгамонта русафобская. Стала вядома, як катавалі славутага беларускага пісьменніка, вучонага і мовазнаўцу Браніслава Тарашкевіча. Ён быў затрыманы ў маі 37-го года па сфабрыкаванай справе аб змове дзеля звяржэння савецкай улады. 5 студзеня 38-го года Браніслаў Тарашкевіч быў прыгавораны да расстрэлу, але аказалася, што яго не забілі адразу, а яшчэ амаль 10 месяцаў трымалі ў засценках, выбіваючы катаваннямі патрэбныя паказанні. Пра гэта сведчыць копія страшнага дакумента КДБ, якую нядаўна адшукалі ў архіве актаў новых у Варшаве. Паводле дакумента Тарашкевіча пасля смяротнага прысуду утрымлівалі ў асобным рэжымным корпусе НКВД. Гэты корпус у гарадской турме арганізаваў кіраўнік аднаго з аддзелаў НКВД БССР Александр Гепштейн з санкцыі наркама Барыса Бермана і дазволу Масквы. Там утрымлівалі 270 чалавек, ад якіх шляхам збіцця і катаванняў атрымлівалі так званыя дадатковыя сведчанні на іншых асобаў. Прасцей кажучы, з ужо асуджаных на смерць выбівалі патрэбныя чэкістам паказанні
паказанні на яшчэ жывых. Для тых, хто не прызнаваўся, у корпусе ствараліся асабліва цяжкія ўмовы. Тыя же, хто даваў паказанні, атрымлівалі ўзмоцненую пайку. Наглядчыкам корпуса быў нехта Алекал. Вядома, што 38 вязняў корпусу далі паказанні на 3489 чалавек. Асабіста Тарашкевіч пад катаваннямі даў паказанні на 249 чалавек. Выбіўшы з вязняў патрэбныя, ад іх пазбаўляліся. Праз 10 месяцаў катаванняў 29 лістапада 38 года зняволеных корпуса незаконна расстралялі, а дакументы аб выкананні прысудаў чэкісты падрабілі і аформілі заднім чыслом. Палякі асудзілі яшчэ аднаго беларуса за шпіянаж на карысць лукашэнкаўцаў. Мужчыну завуць Мікалай, але яго прозвішча не называюць. Па версіі следства, ён працаваў на беларускі КДБ. У прыватнасці, той Мікалай збіраў звесткі пра ваенны аэрадром у Бяла-Падляску, а таксама звесткі аб чыгуначнай інфраструктуры і перамяшчэнні ваеннай тэхнікі. Таксама мужчына цікавіўся інфармацыяй аб аб'ектах і транспартных сродках, якія знаходзяцца ў распараджэнні польскага агенцтва ўнутранай бяспекі. Прысуд, калі параўноўваць з аналагічнымі справамі ў Беларусі, аказаўся даволі мяккім. Мужчына атрымаў 2 гады і 2 месяцы турмы. У залік пойдзе і тэрмін, які беларус правёў пад вартай падчас следства, таму мужчына выйдзе на волю літаральна праз пару дзён, ужо 30 мая гэтага года. Што старое, што малое. Тэлефонныя махляры паспяхова дураць не толькі беларускіх пенсіянераў, але часам і моладзь. Цяпер мінская міліцыя расказала сумную гісторыю 18гадовай студэнткі. Спачатку ёй патэлефанаваў нібыта супрацоўнік дэпартамента фінансавых расследаванняў. Суразмоўца напалохаў дзяўчыну, што на яе імя адкрылі банкаўскі рахунак, які выкарыстоўваецца для правядзення незаконных аперацый, і прыгразіў, маўляў, чакайце, хутка да вас прыйдуць з піратрусам і канфіскуюць усе наяўныя грошы. Далей усё было як звычайна. Званок нібыта з нацыянальнага банка, казкі пра бяспечны рахунак і гэтак далей. У выніку няшчасная ахвяра спачатку аддала ашуканцам 3000 рублёў са сваіх зберажэнняў, а пасля перавяла махлярам і зберажэнні сваіх бацькоў. Дзяўчына нават аднесла ў ламбард усе ўпрыгожванні сям'і, а грошы таксама перавяла махлярам. У выніку ашуканцы зарабілі 12 000 беларускіх рублёў, а студэнтка пайшла шукаць дапамогі ў міліцыю. Разгадалі загадку, чаму беларускія аўтобусы МАЗ пастаянна гараць на вуліцах расійскіх гарадоў. Расіяне заявілі, што ва ўсім вінаватыя санкцыі. Маўляў, праз іх узнікаюць перабоі з пастаўкамі імпартных дэталяў і прыходзіцца выкарыстоўваць расійскія запчасткі. Яны былі так сабе якаснымі, але цяпер запчасткі, маўляў, дапрацавалі і ўсё будзе добра. Гэта, дарэчы, пацвярджаецца і лічбамі, бо апошнім часам МАЗы і сапраўды гараць нашмат радзей, чым год ці 2 таму. Але ж яны ўсё роўна гараць, і апошні такі выпадак быў пад Варонежам 2 тыдні таму. Адметна, што раней Лукашенка адкрыта вінаваціў ва ўсіх праблемах з аўтобусамі не сваіх вытворцаў, а расійскія кампаніі, якія няправільна абслугоўвалі МАЗы. Атрымліваецца, што ён меў рацыю, але ж тут узнікае адразу і новая загадка. А чаму ж тады беларускія аўтобусы гараць у Беларусі? У Беларусі з'явіўся панэльны хмарачос. Як ні дзіўна, яго пабудавалі не ў сталіцы, а ў Гомелі. Самая высокая панелька ў Беларусі мае 24 паверхі і 184 кватэры. Праўда, сваю унікальнасць дом страціць ужо хутка, бо побач з ім будуюць яшчэ 2 такіх жа. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.